Абараняць тых, на каго ціснуць з палітычных матываў, нельга. Гэтак званае Міністэрства юстыцыі пазбавіла ліцэнзіі Юлію Леванчук, адвакатку збітага ўладальніка кветкавай крамы Максіма Харошына. Забралі сёння ліцэнзію і ў Аляксандра Пыльчанкі, адваката палітвязняў Віктара Бабарыкі і Марыі Калеснікавай. Аднак не без добрых навінаў. Пасля 15 сотняў арышту на волю выйшла знакамітая баскетбалістка Алена Леўченка. Вітаю, шановное гаспадарства. 68-й дзень нацыянальнага супраціву. Гэта студыя Белсат. З вами Вітаў Ціўчык. Запрашаю. Я тут, чтобы просто сказать, что на самом деле, что нам не плевать, что мы не боимся, что мы не сидим в своей конуре, да. Люди с инвалидностями и с физическими ограничениями наконец получат голос. Мне было очень тяжело и психологически, и физически, но я пересилила себя, считаю, что это моя обязанность, как гражданка в первую очередь. Майор, я нават не ведаю, якім званні, з клімёнак, які запрасіў мяне сесці ў машыну, таму што на мяне трэба скласці новы пратакол. Я нават апешыла, які новы пратакол за марш пенсіянераў. В очередной раз показывает режим, да, слабость режима и в том, что они очень сильно боятся всего. Белорусы уже устали терпеть. Ну, сколько лет можно? Роўна месяц таму людзі ў масках у чарговы раз прыехалі замалёўваць мурал на плошчы пераменаў. Мясцовы жыхар Сцяпан Латыпаў выйшаў і папрасіў іх прадставіцца. Аднак, замест таго, каб прадставіцца, людзі ў балаклавах затрымалі спадара Сцяпана, злазілі ператрус у ягонай кватэры. Пазней жа на дзяржаўных тэлеканалах ананімны супрацоўнік Губазік заявіў, што мужчыну падазраюць у арганізацыі каналу пастаўкі хімікатаў, якія плануюць выкарыстаць супраць міліцыянтаў. Праваабаронцы назвалі такія абвінавачанні фантазіямі і запатрабавалі вызвалення палітвязня. Гэтага ж самага патрабуюць сёння і на самой плошчы пераменаў у Менску. На месцы працуе мой калега Артём Лява. Артём, добры вечар. Бачу таксама, што побач з табой ёсць яшчэ адзін спадар, відавочна мясцовы жыхар. Ну, это сябра і калега Сцяпана Латыпава, які яго добра ведае як чалавека і які перакананы, Павел, да, перакананы, што это абсурднае абвінавачванне абсалютна, вось, которые зараз вот прад'яўляюць Латыпаву. А сёння на... Вось хацеў таксама да вас звярнуцца, выкарыстоўваючы гэтую магчымасць. Плошча пераменаў гэта па сутнасці такі адзін з сімвалаў супраціву, агульнанацыянальных сімвалаў. Вось як удаецца ўсё ж такі не здавацца ва ўсёй гэтай сітуацыі, нягледзячы на гэтых людзей у масках, у балаклавах, на гэтае ўсё хамства і абвінавачанні? В первую очередь, это внутренний стержень. Извиняюсь, что на русском языке, хоть я и белорус, у меня, как у большинства белорусов, синдром Пушкина. То есть разговариваю и думаю на русском языке. Внутренний стержень, желание что-то изменить. Ну и для этого используются все внешние возможности. Без желания это невозможно. Сёння таксама відавочна вы ўзгадваеце Сцяпана Латыпава. Вось як увогуле гэтая салідарнасць адлюстроўваецца сярод жыхароў вашага двара? Я живу немножко в другом дворе, но постоянно захожу сюда, когда есть свободное время, и завидую тем, кто живет в этом дворе. В то время, когда люди в мире разделены интернетом, там на свадьбах иногда встречаются и узнают, что они живут в одном подъезде на разных этажах. Здесь как раз люди общаются вживую, как это было практически после Великой Отечественной войны. Вот. И я по-доброму завидую Степану, что у него такой двор, такие соседи и такие друзья. Вось мой калега Артём Лява, калі вас прадстаўляў спадар Павел, сказаў, што вы па сутнасці таксама, як і праваабаронцы, лічыце, што это ўсё фантазіі, ўсе гэтыя абвінавачанні супраць
Все Нет, это... нет, это сябра, и они разом працавали просто в одном сфере, так? Да. Вы же не правоабаронцы. Не, можа тут не дачулі, але наконт вось менавіта гэтых абвінавачанняў супраць спадара Сцяпана, я так разумею, вы таксама лічыце, што гэта ўсё абсурд і ну проста немагчыма гэта неяк за рэальнасцю пагадзіць. У меня внутри теплится маленькая надежда, что следствие объективно. Хотя то, что я вижу сейчас, внешние черты, как ведется эти следствия, мне кажется, что это политический заказ. И время, конечно, расставит все на свои места. Хоть это бывает долго и иногда поздно. Из того, что мы видим, адвокат под подпиской о неразглашении ничего не может рассказать. Мы обособленно только можем надеяться, и что нам еще можно, что эти доказательства, это просто пропаганда. За 7 лет работать со Степаном, я считаю, что я не видел такого. Спадар Павел, хацеў бы яшчэ вас папрасіць, так напрыканцы некалькі словаў яшчэ раз пра самога Сцяпана Латыпава. Што гэта за чалавек? Вось вы з ім працуеце, працавалі, як бы вы маглі яго ахарактарызаваць? Я могу охарактеризовать его субъективно, потому что психологические характеристики, они не выражаются там в килограммах, сантиметрах, метрах. Он гораздо более инициативный, чем я. Вот. И когда я первый раз к нему пришел, это была маленькая компания, где каждый друг друга знает, каждый на виду. Я пришел из большой организации, работал преподавателем 15 лет. И мне нравилась такая маленькая семейная компания, где каждый на виду, где я могу зайти к директору, решить вопрос, и буквально там через несколько дней будет закуплено оборудование, которое поможет работать лучше. Вот. А он знает несколько языков. Мы вместе с ним как работали, так и в то время, например, в январе у нас мало заказов. Мы либо уезжали куда-то за рубеж, где отдыхали, и параллельно изучали эту же деятельность за рубежом. Он все время, за все 7 лет работы, он все время развивался. Например, при мне он начал учить испанский язык и немного португальский. То есть эти 7 лет пролетели. Мы работали по всей Беларуси, в Ялте, в Крыму. Я за 15 лет преподавания в стольких местах не был. Это все благодаря ему. Дзякую сардэчна за гэтае сведчанне. Дзякую. Наш калега Артём Лява знаходзіцца, нагадаю, гаспадарства на плошчы Пераменаў, а побач з ім спадар Павел. Гэта калега з працы, сябра Сцяпана Латыпава, якога ўжо месяц утрымоўваюць па надуманых прычынах у ізалятары. 15 верасня людзі ў балаклавах прыехалі, каб у чарговы раз няўдала, зрэшты, як бачым на відэа, зноў быў гэты мурал дыджэя Пераменаў. Вось яны хацелі яго замаляваць. І мясцовы жыхар Сцяпан Латыпаў, ён уласна выйшаў і запытаўся, хто вы такія, пакажыце свае пасведчанні. І вось за гэта яго схапілі, а потым сказалі, што, маўляў, ён рыхтаваў канал пастаўкі хімікатаў, якія трэба выкарыстоўваць хацелі выкарыстоўваць супраць міліцыянтаў. Між тым, сёння ў сталіцы адбыўся марш людзей з інваліднасцю. Ён распачаўся на тым жа месцы, дзе ўчора збіраліся матулі, а ў панядзелак пенсіянеры, каля чырвонага касцёла на плошчы Незалежнасці. Удзельнікі сабраліся, каб сказаць «не» дыктатуры, гвалту, несправядлівасці і хлусні. Сярод іх быў мужчына, які страціў ступню ад разрыву светла-шумавой гранаты «Амапу» падчас жнівеньскіх акцыяў пратэсту. На маршы затрымалі Олега Граблеўскага, юрыста офісу па правах людзей з інваліднасцю. Скончылася шэсце каля гуму. Потому что у меня нет работы, потому что у меня нет условий жить самостоятельно. Поэтому я считаю нужным и необходимым приехать сюда. Хотя мне было очень тяжело и психологически, и физически, но я пересилила себя, считаю, что это моя обязанность, как гражданка в первую очередь. Меня подорвало практически возле моего дома светошумовой гранатой, которая взорвалась в 3-4 метрах от меня. Вот.
по итогу у меня практически вся ампутация ступни. Я стараюсь участвовать в большинстве акций, которые проводятся в городе с августа этого года. Я хочу проявлять себя и свою позицию как свободная гражданка этой страны, как равноправный человек, как женщина, и в том числе как инвалид, человек отдельной социальной группы, которая обычно абсолютно невидима в нашей стране. За свободные выборы, за свободу слова в стране, за освобождение политзаключенных и задержанных на протестах людей. А тым часам у Салігорску 32 працаўнікі Беларускалію працягваюць страйк, які пачаўся 17 жніўня. Калі змаўчаць цяпер, то замаўчым назаўсёды. Шахцёр Александр Курбан накіраваў адкрыты ліст сваім калегам і гендырэктару прадпрыемства. Пасля начной змены ён прыкаваў сябе ланцугом проста пад зямлёй, каб выказаць пратэст супраць злачынных дзеянняў сілавікоў і верных Лукашэнку чыноўнікаў. Моя позиция, что я больше не хочу содержать это государство, которое на самом деле практически геноцид над белорусским народом производит. Я решил, что дальше продолжаться так не может, потому что я отец 2 дочерей. Я хочу, чтобы мои дети жили в спокойной стране, чтобы они не боялись сотрудников в погонах, так как происходит сейчас. Фактически сейчас все дети, молодежь, они боятся. Власть себя дискриминировала в глазах населения и дальше продолжает действовать в том ключе. Я приехал на смену, как всегда получил наряд на рабочую смену. В процессе своей смены я выполнил свой наряд. В конце рабочей смены я просто нашел кусок цепи, замок у меня был, пристегнул запястье перилу. А требования свои я оставил нарядной своего участка в книге нарядов. И заявил о том, что я отказываюсь выезжать из шахты до выполнения моих требований. После этого мне был обрезан замок, то есть насилие ко мне никакого не применялось. Все было корректно, культурно. Мы спокойно выехали на гора, дали меня в карету скорой помощи, повезли на свидетельствование. Свидетельствование показало, что я не нахожусь ни в состоянии наркотического, ни алкогольного опьянения. С психикой у меня все хорошо, самочувствие адекватное. Выдали справку сотруднику РОВД и мне. Адно з патрабаванняў тых, хто страйкуе, у тым ліку шахцёраў, гэта, безумоўна, адстаўка Лукашэнкі з пасады, якую ён незаконна займае. Між тым, не хоча застацца ў гісторыі як прэзідэнт, які праліў кроў. І тут гаворка пра прэзідэнта Кыргызстану. Сааранбай Джэнбекаў сышоў у адстаўку. У сваім звароце да кыргызстанцаў ён зазначыў, што сітуацыя ў краіне блізкая да канфлікту. З аднаго боку пратэстоўцы, з другога праваахоўныя органы, якія для абароны дзяржаўнай рэзідэнцыі абавязаныя ўжываць зброю. Для мяне мир у Кыргызстане, целостность краіны, адзінства нашага народу і спакой у грамадстве вышэйшае за ўсё. Няма нічога даражэйшага для мяне за жыццё кожнага майго суайчынніка. Я не трымаюся за ўладу. Не хочу застацца ў гісторыі Кыргызстану як прэзідэнт, які праліў кроў і страляў ва ўласных грамадзянаў. Прэзідэнт Кыргызстану заклікаў новага прэм'ер-міністра Садыра Жапарова ды іншых палітыкаў адвесці сваіх прыхільнікаў з вуліцаў Бішкеку і, цытата, вярнуць мірнае жыццё. Гауруснікі Джэнбекава паводле афіцыйных вынікаў перамаглі на парламенцкіх выбарах 4 кастрычніка. Аднак шквал масавых пратэстаў прывёў да адстаўкі ўраду і вымусіў улады ануляваць вынікі выбараў. Віцяблянку, былую настаўніцу, маці палітыка і палітвязня Паўла Севярынца спадарню Таццяну пасля суда за ўдзел у прыдуманым маршы пенсіянераў адпусцілі на волю праз стан здароўя. Журналістка з гораду на Дзвіне Алена Шабуня замест содняў атрымала штраф за быццам бы ўдзел у масавым мерапрыемстве. Хоць жанчына на маршы ў Віцебску выконвала выключна свае журналісцкія абавязкі. Меркаванне ў чарговы раз асуджаных віцяблянак цяпер у студыі Белсат. Увесь час было пытанне, навошта прымушаць мяне так пакутаваць?
Навошта надо мной здзекавацца? Все маё жаночая і чалавечая натура паўставала супраць. Я весь час думала пра Пашу. Колькі моцы маім сыну. Які вот это возят, я толькі сутак не была там. А мой сынок у такой одиночке высидел 75 суток. Здесь не до дипломатии. Дипломатия уже сышла. Тут павінны гучаць іншыя словы і іншыя патрабаванні. І першае з іх – это конкретно вызваленне палітвязняў. Однозначно, тыя людзі, якія складалі на мяне протакол по 2334, яны дакладна ведалі, што я журналіст. Але адна справа заплаціць штраф, то есть, людзі дапамагаюць, і з гэтым можна справіцца. Калі траты фінансавыя, гэта не праблема, гэта проста траты грошай, і все. А калі ж ўсё ж такі цябе пазбаўляюць волі і цябе змяшаюць у тыя умовы на 5, на 10, на 15 і больш сутак, то ты не прыносіш карысці нікому, ні сваёй сям'і, ні грамадству. Ты просто траціш марна час. Судьи стали более внимательно относиться к делам об административных правонарушениях, вот по таким так называемым политическим статьям. Да? И, конечно, мы уже знаем в Витебске, это вчера вот 2 прекращенных дела, до этого было 2 прекращенных дела только в одном этом суде. Это, когда вообще не к чему придраться. У траўні суддзя Аксана Ратнікава пакарала магілёўца Станіслава Паўлінковіча 15 сотнямі арышту, а таксама штрафам на суму 1215 рублёў, нібыта за ўдзел у несанкцыянаванай акцыі і непадпарадкаванні міліцыі. Тады актывіст эмацыйна абурыўся ў зале суда. У выніку на Станіслава Паўлінковіча завялі крымінальную справу, нібыта за абразу суддзі. Сёння яе разглядаў суддзя Магілёўскага раёну Максім Курпаченко. Сам суд працягнецца яшчэ 23 кастрычніка, а ўласна сам спадар Станіслав Паўлінковіч з намі на сувязі. Добрый вечар вам. Добрый вечер, Белсад. Дзякуй, што запрасілі. Спадар Станіслав, адразу першае пытанне, чым вы так разлавалі вось гэтую суддзю з Магілёва? Было так. Не спадабалася тое, што я вельмі рэзка і негатыўна выказаўся ў яе бок. Тады на судзе 21 траўня, калі мяне вывезлі з ІЧУ, калі я сядзеў у першыя 15 сотняў, нібыта за ўдзел у мітынгу на плошчы Славы тады ў Магілёве, хаця гэта ніякі не мітынг быў, а проста сустракаліся сябрамі, размаўлялі. А яны палічылі гэта як несанкцыянаванае мерапрыемства, што я там даў інтэрв'ю журналістам. Вось, калі яна пачала агучваць вырак, першы па артыкулу 23.4, гэта непадпарадкаванне так званае, хаця непадпарадкавання ніякага не было. Гэта калі мяне затрымлівалі 8 траўня на працы. На мяне там, не адразу, а пасля размовы начапілі кайданкі і як зняволенага пажыццёва вялі да міліцэйскай машыны, но яны палічылі так. Таму я вельмі абурыўся, так, я прызнаў, што мае выказванні гэта былі проста эмоцыі, вельмі, такія негатыўныя, але як я, патлумачыў, што ўсё гэта было сказана не у яе адрас, а хутчэй за ўсё у бок гэтай улады, якая піша законы пад сябе, якія, варварскія, я лічу. І што так гнабяць людзей. Таму мяне гэта абурыла. Шкадую я ці не пра гэта? Не шкадую. Толькі за тое, што маі гэтыя выказванні мелі даволі негатыўную лексіку, так бы мовіць. І таму зараз, сёння быў суд, і яго будзе яшчэ одно пасяджэнне 23 кастрычніка. І чым гэта скончыцца, я не ведаю. Хаця там максімальна можа і хімія так званая быць. Я спадзяюся, што скончыцца ўсё
вельмі добра. Спадар Станіслаў, а чаму ўвогуле следчыя зачапіліся вось за вашыя словы ў зале суда? Ці гэта было па асабістым прашэнні вось суддзі Ратнікавай Аксаны, ці ўсё ж такі гэта ініцыятыва следчых, вось як яны гэта ўсё тлумачаць? Быў рапорт накіраваны ў следчы камітэт з ленінскага РАУС, я так разумею. Там былі доказы, ну, аўдыёзапіс, прабачце. І вось, яны гэта інтэрпрэтавалі як нібыта абраза суддзі. Ну, гэта вельмі нечакана для мяне было, тому што прайшло так 2 месяцы, і я так, ну, патлумачыў на судзе, ну, можна ж было абысціся там, ну, адміністрацыйнай справай. Навошта так жорстка паступяць, я ж ніякі там злачынец. Ну, было гэта ўсё так. Схапілі мяне 3 жніўня, калі я пайшоў на чарговы допыт у следчы камітэт. І ну, я ўжо так прадказваў, што мяне да 9 жніўня возьмуць, мяне ж яшчэ 15 сотняў яны засталіся. За вось за суд 21 траўня, калі ён адбыўся. Ну, тады вось мяне ўзялі, я выйшаў, і справа вось завялі такую справу. Спадар Станіслаў, я так разумею, вы звязваеце гэта ці звязваеце вы гэта ўвогуле з сваёй палітычнай актыўнасцю, грамадзянскай актыўнасцю, вось гэта абвінавачанне? Ну, канешне, там часткова гэта звязана так. Калі не было вот гэтага суда, па якому мяне па артыкулу 23-34 судзілі, што нібыта ўдзел у мітынгу, калі б мне гэтага не было бы гэтага суда. Ну так, канешне, я ж ужо неаднаразова мяне затрымлівалі, сотні штрафы давалі, таму я ўжо пад пільным наглядам так званых праваахоўнікаў. Ну, мяне, я хацеў бы яшчэ дадаць, ну, са мной вельмі так яшчэ абышліся даволі, ну, скажем так, мякка, таму што мяне не затрымалі на 72 гадзіны. Ператрус не праводзілі у кватэры, дзе я жыву. Ну, я не ведаю, мы ж усе знаёмы, што гэтыя так званыя суды, усе ўжо гэтыя выракі знаёмы, і таму я на наступным пасяджэнні я буду без адваката, таму што гэта, я лічу, там ён нічым мне не дапаможа. Спадар Станіслаў, дзякую вам вялікі за каментар, за размову. На сувязі быў Станіслаў Паўленковіч, актывіст з Магілёва, супраць якога завялі крымінальную справу, і ідзе цяпер суд нібыта за абразу суддзі. Гэта гаворка пра эмацыйнае выказванне спадара Станіслава падчас суда ў траўні, калі суддзя уласна пакарала актывіста 15 сотнямі арышту, а таксама вялікім штрафам нібыта за непадпарадкаванне міліцыі і ўдзел у несанкцыянаванай акцыі. Сёння ж зорку баскетболу Алену Леўчынку нарэшце адпусцілі на свабоду. Суддзя Тацяна Шоцік прысудзіла ёй 810 рублёў штрафу. Алена Леўчынка распавяла пра жахлівыя ўмовы на Акрэсціна, адсутнасць пасцельнай бялізны і гарачай вады. Спецыяльна адключаны зліў у туалеце, а таксама вошы. Тым не менш, беззаконня толькі працягвае злаваць беларусаў. Штодня расце колькасць падпісантаў вольнага аб'яднання спартоўцаў Беларусі пад адкрытым лістом да ўладаў, дзе ўжо 876 асобаў выказваюць нязгоду з вынікамі прэзідэнцкіх выбараў ды гвалтам уладаных структураў над беларускім народам. Адзін з ініцыятараў гэтага ліста – срэбны медаліст алімпійскіх гульняў у Пекіне, двухразовы чэмпіён і прызёр чэмпіянатаў Еўропы ў 10 ды 7 бор'і Андрэй Краўчанка паразмаўляў з нашым корэспандэнтам Дмітраем Сухановічам. Гутарка вашай увазе. Андрей, добрый день. Дякую, что пагадзіліся на інтэрв'ю. Хочу пачаць нашу размову з таго, каб вы падзяліліся з нашымі гледачамі, як вы цяпер жывеце, ці займаецца спортом срэбраны прызёр Олимпиады Андрей Краўчанка. Сейчас на данный момент поддерживаю форму спортивную, но не более того, профессионально сейчас уже не могу заниматься.
потому что сейчас не до этого, как говорится. Ну, так, в принципе, в жизни пока, кроме того, что сейчас уже не в спорте, ничего, в принципе, не поменялось. Ну, шматбор'я такі траўматычны від спорту. Вы на сабе адчулі шмат аперацыяў, не ведаю, там 5-10. Не шкадуеце, што менавіта яго выбралі? Нет, это, не знаю, наверное, такой был... Судьба, наверное, преподнесла мне этот вид спорта. И мне вот с самого начала, как я начал заниматься, у меня все начало получаться, и я влюбился. И поэтому вид на самом деле очень тяжелый. И надо очень сильно много тренироваться, работать над собой, много чем жертвовать. Ну, травмы, у всех есть травмы. Ну, мне вот не повезло, мне их было много, и операции были. Поэтому очень сильно, наверное, эти операции, наверное, из-за того, что очень много тренировался и не щадил себя. Но так вообще ни капельки не жалею, что выбрал именно этот вид спорта. 15 год вы отслужили ў КДБ, атрымалі звання майора і пазней написали заяву на звальненне. Что это было? Ну, это было, наверное, мое, как сказать, наверное, несогласие с тем, что сейчас происходит в Беларуси. Потому что смотреть на это с закрытыми ушами и глазами просто невозможно. Как только все это начало происходить, я четко для себя решил, что надо что-то менять, и так дальше продолжаться не может. Поэтому мне поставили такие рамки, что мне пришлось уволиться из КГБ. И вот так вот все получилось. І вам не прапановвалі нейкага кампрамісу, каб вы засталіся ў зборнай, працягвалі выступаць за каманду? Нет, мне никто не позвонил ни из РЦОПа, ни из национальной команды, ни из Министерства спорта. Со мной вообще никто не разговаривал. Только из РЦОПа со мной разговаривал Топунов. Я об этом уже много раз говорил, и все, больше со мной никто не разговаривал. Поэтому каких-то там разговоров о том, чтобы я остался где-то или еще что-то, не было. Поэтому мне это и было неприятно, что 20 лет я в спорте, и со мной даже никто не поговорил, просто выкинули и все. А вось ці маглі вы сабе ўявіць, што такі будзе ціск менавіта на спартоўцаў і на журналістаў? Сейчас-то я уже могу представить, а до этого, конечно, я не мог представить, что будет прям такое давление, и сейчас уже я ожидаю все чего угодно. Поэтому сейчас уже понятно, почему такое давление, и, наверное, уже этого не избежать. Вось вы страцілі месца ў нацыянальнай камандзе, заробак страцілі, вас падтрымаў фонд салідарнасці спартоўцаў. Як цяпер? Не шкадуеце, што так зрабілі? Вообще ни капельки не жалею. Мы выступаем против насилия. Это, как можно вообще так относиться к своему народу? Я не могу даже. Поэтому я вообще не жалею, что я так поступил. А што гэта была за гісторыя, калі вы ўжо звольніліся і да вас дадому прыехаў замміністра спорту, і нават не адзін? Што гэта былі за госці і навошта? Я тоже не мог понять, почему они ко мне приехали, потому что, я уже был уволен отовсюду. То есть какие вообще ко мне претензии? Я высказываю свое мнение. Начали мне пытаться навязать свою какую-то идеологию, которая, конечно, разнится с моей. И, я их выслушал, сказал, что я вас услышал, и все. Разговор длился минут 30. На днях слухаў інтэрв'ю Віталя Гуркова, які сказаў, што прадаў школу ў Менску, з'ехаў у Кіеў, бо за ім пастаянна сачылі, куды б ён не ішоў, 2 чалавекі за ім пастаянна крочылі. Таксама сказаў, што не плануе вяртацца ў Беларусь. Вось вы не думаеце пакінуць краіну і кудысьці з'ехаць, памяняць зборную? Нет, вообще ни разу такой мысли не было. Буду в Белоруссии. Не страшно? Всегда страшно, всем страшно. Если не боишься, то, наверное, ты уже не человек. Шурко, Левченко 15 суток. Герасимені закрывают школы. Романовскую звольняют за прогулы. Казека страціў прэзідэнцкую стыпендыю. Стас Драгун падтрымаў Левченку, не вызвалі ў зборную. Гандбольны клуб «Ліён» солідарны з Левченкай не выйшаў на матч, знялі з чэмпіянату. Гэта што такое творыцца і навошта, каб запалохаць, і якія другія мэты яны маюць на ўвазе?
Я тоже, если честно, вообще не могу понять, для чего это делается. Ну, единственное, что я могу сказать, что ничего от этого не меняется. То есть, никто ничего, как сказать, страха нету. То есть все уже понимают, что каждый может оказаться на Окрестина, что каждому могут там приписать несанкционированный митинг или еще что-то. Никто не боится, все к этому готовы. И, как уже говорится в народе, если не побывал на Окрестина, то ты не белорус. Поэтому тут уже это ни к чему не приведет. То есть страха нет вообще. Рокіроўка ў нашай федэрацыі лёгкай атлетыкі. Замест ужо былога старшыні Дзевятоўскага стаў Ціхан, які, адкрытую, скажем так, падтрымаў кіраўніка дзяржавы. Вы ведаеце асабіста і Івана, і Вадзіма. Што скажаце на гэты конт? Навошта гэта было зроблена і ці дапаможа яно развіццю гэтага віду спорту? Очень негативно отнесся к этому, потому что я знаю и Ваню, и Вадима Анатольевича Девятовского. И меня очень сильно возмутило то, что ни один спортсмен, ни один тренер или еще кто-то не высказался в поддержку Девятовского. То есть все прекрасно знают, сколько он сделал для легкой атлетики, как он начал развивать этот вид. Поддержка была от него, он всегда поддерживал. Плохо ты выступил, хорошо, он всегда тебя поддерживал. И ни один человек не встал и не сказал, сколько сделал Девятовский. Все единогласно проголосовали за Ваню Тихона. То есть это для меня очень сильно было разочарованием, и я от легкоатлетов такого вообще не ожидал. А як вы ставіцеся да спартоўцаў, якія пакуль не выказвалі свой пункт гледжання на падзеі ў нашай краіне? Я ни в коем случае не могу их осуждать. У каждого, наверное, своя какая-то позиция жизненная. Как я уже говорил, что многие ребята, спортсмены, боятся потерять общежитие, стипендии, средства к существованию. Но мне не понять все равно их молчание. По поводу Дарьи Домрачевой вообще не могу ничего сказать. Я надеюсь, что у нее есть какая-то объективная причина, почему она молчит. Я уверен на 100%, что она не поддерживает насилие и то, что сейчас происходит. Когда вокруг тебя такое количество людей, и ты видишь, что там не так, как говорят, что там какие-то школьники, какие-то там студенты или еще кто там, реально люди всех возрастов идут. То есть и я не вижу там ни алкоголиков, ни наркоманов, ни еще кого-то там. Все люди реально, нация, настоящая нация рождается на наших глазах. Вот реально люди талантливые, креативные. Это настолько поддерживает тебя, и ты идешь, и внутри такой тайфун. Што вы можете сказаць беларускаму народу ў гэты цяжкі апошнім часам шлях, які яны праходзяць? Насчет нации, я считаю, что потихоньку люди откроют глаза. Уже случилось серьезное объединение. Сами видите, какая поддержка друг другу там. И, очень большая поддержка со стороны. Вот даже видно там тоже каскад, вот этот вот во дворы все выходят. Даже люди, которые друг друга не знали, а все знакомятся, все друг другу помогают, поддерживают. Чего я хочу пожелать? Я хочу пожелать, чтобы нас не раскололи на самом деле. Потому что сейчас происходит такой раскол. Я имею в виду, что вот разделяются, кто за власть, кто против власти. Я хочу, чтобы, несмотря на наши взгляды все, чтобы мы уважали друг друга и в какой-то момент, чтобы мы все пришли к той цели, которую мы заслуживаем. Дзякуй вялікі. Нагадаю, што мы размаўлялі з Андрэем Краўченка, срэбраным прызёрам алімпійскіх гульняў па лёгкай атлетыцы. Дмітрий Суханович, Белсат. Сёння амбасада Польшчы ў Беларусі сумесна з польскім інстытутам, беларускім пэн-цэнтрам і саюзам беларускіх пісьменнікаў уручае літаратурную прэмію імя Ежы Гідройца. Узнагароду прысуджваюць за найлепшую кнігу прозы, выдадзеную летась. А ўжо зараз на сувязі з намі Ірена Кацяловіч, якая распавядзе падрабязнасці сёлетняга конкурсу. Ірена, добры вечар і, уласна, што на дадзены момант вядома? Вітаю. Пакуль не шмат. Ужо хутка ў зале за маёй спіной у мінскім палацы мастацтва назавуць пераможцаў штогадовай літаратурнай прэміі імя Ежы Гідройца. Гэта найбуйнейшая, напэўна, найпрэстыжнейшая незалежная прэмія для пісьменнікаў у Беларусі, якая ўручаецца з 2012 года. І штогод, прынамсі раз-пораз, суправаджаецца скандаламі ў літаратурнай суполцы. Сёлета месцы пакуль што размяркоўваюцца без скандалаў, але
але кажуць яшчэ не вечар. Нагадаю, што на прэмію намінавана 6 кніг, 3 пісьменнікаў і 3 пісьменніц, то бок гендерны баланс захаваны татальна. Сярод намінантаў Ганна Севярыніц, Адам Глобус, Андрей Адамович і іншыя. Ну і нельга не сказаць, што сёлета прэмія імя Ежы Гідройца ўручаецца на пляцоўцы фестывалю інтэлектуальнай кнігі «Прадмова». Ён адкрыўся тут жа у Палацы мастацтва якраз за 2 гадзіны да ўручэння прэміі. Ну і побач са мной адзін з арганізатараў «Прадмовы», беларускі інтэлектуал Павел Баракоўскі. Павел, скажыце, калі ласка, вы выказаліся, што сёлетняя «Прадмова» — гэта фестываль пад кулямі. Што вы мелі на ўвазе? Ну, літаральна я меў на ўвазе, што той узровень гвалту, той узровень нянавісці, які зараз пануе ў беларускіх гарадах, ён, канешне, не дае нам шмат аптымізму і хутчэй стварае нейкі негатыўны эмацыйны фон. І менавіта на гэтым фоне мы лічым, што культурныя падзеі, падзеі фестываляў, падзеі ўручэння прэміі — гэта тыя падзеі, якія мусяць у беларусаў фармаваць хаця бы троху аптымізму, веры ў будучыню, веры ў тое, што культура дапамагае, што культура супрацьстаіць гвалту, і гэта добра. Ну, вы, як адзін з арганізатараў, раскажыце некалькі найважнейшых падзей сёлетняга фестывалю «Прадмова». У нас будуць, па-першае, замежныя госці, іх будзе няшмат, але вельмі добра, што яны прыедуць. У нас будзе прэзентаваць свой новы раман вядомы польскі пісьменнік Януш Леон Вішнеўскі. У нас будзе супольная дыскусія Вішнеўскага і Леноры Гаралік, вядомай расійскай пісьменніцы, журналісткі, пра тое, як быць пісьменнікам у сучасную эпоху. У нас будуць тэматычныя круглыя сталы па самых розных тэмах, ад гістарычных да філасофскіх, літаратурных і гэтак далей. Карацей, у нас такая праграма, якая мусіць задаволіць кожнага аматара інтэлектуальнага чытання, які б жанр яму не падабаўся. Дзякуй, Павел. Фестываль «Прадмова» будзе ісці да 18 кастрычніка і чакае ўсіх аматараў інтэлектуальнай кнігі. Калегі? Дзякуй вялікі. Ірына Кацяловіч была на сувязі з Менску, дзе ўручаюць прэмію Ежы Гідройца. Пакуль яшчэ невядома, хто пераможа, але, напэўна, да канца сённяшняга дня пераможца ўжо будзе знаны таксама публіцы. Між тым, спадарства, вяртаемся таксама да тэмаў рэпрэсіяў. Падрэзалі аўтамабіль, разбілі шкло дубінкамі, выцягнулі і збілі да страты прытомнасці. Чарговае сведчанне неадэкватнасці людзей у балаклавах, якія без прычыны нападаюць на мірных грамадзянаў. Сергей Гунь стаў ахвярай сілавікоў. Цяпер сілавікі хочуць завесці супраць яго крымінальную справу, нібыта за арганізацыю масавых беспарадкаў. І ўжо зараз з намі на сувязі спадар Сергей Гунь. Добры вечар вам, спадар Сергей. Перадусім пытанне, вось як вы пачуваецеся пасля ўсяго, што з вами было? Здравствуйте. Физически я чувствую себя не очень хорошо, хотя психологически я заряжен, бодр, сил у меня стало почему-то еще больше, и, в принципе, я готов двигаться дальше гораздо активнее, чем двигался до сих пор. Спадар Сергей, хацеў бы папрасіць вас яшчэ падрабязней распавесці, што адбылося 12 кастрычніка, вось, уласна, як адбыўся гэты напад сілавікоў на вашу машину? Я ехал, двигался в потоке машин, поехал со светофора, ехал в первой полосе, самой правой, и снял на видео, как ОМОНовцы стояли на остановке, проехал и ехал дальше себе, ничего не подозревая. В один прекрасный момент, там светофор уже загорелся красный, я начал останавливаться, опередили меня 2 буса, подрезали меня, выскочили из них люди в черном, в масках, в шлемах. Залезли ко мне в машину, разбили стекло, при этом разбив мне слегка лицо. Вытянули меня, начали бить, приговаривая, что это он снимал. И каждый, кто говорил, это он снимал, после этого возгласа меня били еще сильнее. И так, да, минут за 5... Наверное, я пришел в состояние бессознательное, потому что боль была настолько сильная, что терпеть невозможно было.
Як ведаю, вы таксама прыйшлі ў прытомнасць толькі ўжо ў самым Раус. Спадар Сергей, распавядзіце, калі ласка, што вам у Раус гаварылі, якая ўвогуле прычына затрымання і што яны ад вас хацелі? Спадарства, на вялікі жаль, маем праблемы з сувяззю. Спрабавалі мы, уласна, дагаварыцца з спадаром Сергеем Гунем, які стаў ахвярай сілавікоў. На яго напалі, калі ён ехаў проста па вуліцы Прытыцкага ў сталіцы, падрэзалі ягоны аўтамабіль, выскачылі, разбілі шкло, збілі да страты прытомнасці. І уласна, зараз спадар Сергей Гунь зноў з намі на сувязі. Спадар Сергей, паўтару пытання. Уласна, вы кажаце, што страцілі прытомнасць, таксама чытаў, што прыйшлі ў сябе толькі ўжо ў будынку Раус. А што, уласна, у самым Раус? Што вам гаварылі, што яны ад вас хацелі, вось гэтыя сілавікі? Ну, они просто писали то, что я рассказывал, повествовал, как все происходило. Ну, они записали это все, дали мне подписать. Параллельно подсунули мне несколько пустых листов, я подписал. Ну и все. Ну, это просто длилось очень долго. Я там и сознание несколько раз терял. Состояние было очень у меня плохое тогда. И в итоге увезли меня на скорой в больницу. Спадар Сергей, яшчэ літаральна вось апошняе пытанне. Наконт таксама чытаў, што знайшлі ў вашай машыне нейкія сякеры, вось, і штосьці таксама сілавікі ў сувязі з гэтым таксама супраць вас маюць. І таксама другое пытанне, гэта наконт салідарнасці. Як вы адчуваеце вось падтрымку людзей пасля таго, як ваша гісторыя стала публічнай? Да, ну, топоры я собираю. У меня 2 года назад появилось такое хобби, поэтому топоры у меня есть везде. Они и в машине, и на даче, и дома, везде, в сарае. Поэтому, ну, топоры у меня были, да, и они кованные, старинные, они, ну, никак не подходят под то, чтобы идти с ними, устраивать какие-то беспорядки. Слышно меня, да? Так. Спадар Сергей, яшчэ літаральна вось некалькі словаў на канец. Пасля таго, як гэтая гісторыя ўся стала публічнай з гэтым жахлівым такім варварскім нападам на вас, вось як вы адчуваеце салідарнасць суайчыннікаў, падтрымку з боку знаёмых? Да, если честно, я был в шоке. Я очень хорошо относился к белорусам до этого, но когда со мной это произошло, на меня просто посыпался шквал поддержки, шквал добрых людей. И ну, я просто понял, что да, все-таки белорусы — это великая нация, и мы скоро станем самой счастливой и мирной нацией в мире. И это круто. Дзякую сардэчна за гэтую размову. Спадар Сергей Гунь быў з намі на відэасувязі. На спадара Сергея здзейснілі напад. Людзі ў балаклавах абсалютна без прычыны накінуліся на ягоны аўтамабіль, пачалі яго крушыць і потым збілі спадара Сергея да страты прытомнасці. Сёння таксама вось вядома, што перадачы для зняволеных у ізалятары на Крэсціна прымаюць усяго толькі 1 раз на тыдзень па чацвяргах. У чарзе сёння ў чацвер, каб перадаць неабходныя рэчы сваім блізкім, сабраліся больш як 100 чалавек. Самое необходимое, у нас астматик, ему нужны лекарства еще. Ну, как бы вот, чтобы он мог, я не знаю, у него было с собой, но дали ли ему, в рюкзаке у него было все, что ему нужно. Вот, вещи передаем, не знаем еще, здесь, не здесь. Он, отец его пошел спрашивать. Лекарства, салфетки, туалетная бумага, что тут, книгу. Приехал ОМОН, в общем-то, даже не просто приехал. Люди поняли, что начались задержания очень жестокие, и решили отойти во двор, где их тоже ждали. Вот. Таким образом произошло задержание, да, по-моему, в понедельник. Вот, то есть, ну, собственно говоря, из-за того, что никто не оказывал сопротивления, то есть все прошло, в принципе, гладко, ну, по крайней мере, для моей подруги, насколько я знаю. Вот. Но сам факт того, что была
судя по всему, облава какая-то во дворах. То есть это была, судя по всему, какая-то спланированная акция со стороны силовиков. Поэтому нужно, как говорится, об этом знать, салфетки. Вот. Ну, теплую одежду, конечно же, потому что мало ли что-то связанное с холодом там может происходить. Вот. Колбочку для линз тоже не знаю, насколько могут пропустить жидкостью. Передаю своєму хлопцю. Ось його затримали у аўторак по дорозі на працу. Ось, ну, не з раніцы, днём. Просто мы працуем каля МДЛУ, і там былі, значыць, акцыі у МДЛУ, а ён у нас крыху акцыяніст, і ён вырашыў пайсці на працу са сцягам на плячах, ну і, адпаведна, з'ехаў на 15 сутак. Цёплыя рэчы, у асноўным на змену розныя гігіенічныя рэчы, таксама вельмі шмат сурвэтак. Крыху ежы, зноў жа, печыва у празрыстых пакунках, усё па правілах. Я не трымаюся за ўладу, не хачу застацца ў гісторыі як прэзідэнт, які праліў кроў і страляў ва ўласных грамадзянаў. Гэтак заявіў і зрабіў кіраўнік Кыргызстану Сааранбай Джээнбеков. Гэта вынік масавых пратэстаў у Кыргызстане, у тым ліку захопу адміністрацыйных будынкаў. Лукашенко ж сёння заявіў, што галоўная прычына пратэстаў у Беларусі – гэта уплыў захаду. Самыя апошнія палітычныя падзеі і заявы абмяркуем з палітолагам Паўлам Усавым. Спадар Павел, добры вечар вам. Добрый вечер. Уласна, такое першае пытанне, чаму вось Лукашенко не можа уласна пайсці за прыкладам свайго калегі з Кыргызстану, ужо былога прэзідэнта, па якіх матывах, чаму Лукашенко пасля столькіх часу масавых пратэстаў нават не думае, каб сыходзіць? Давайте, па-першае, узгадаем, што Кыргызстан – гэта кепска дэмакратычная, але дэмакратычная краіна, дзе прэзідэнт выбіраецца, як іншыя органы, і Джээнбеков, ужо былы прэзідэнт, гэта 4-ы прэзідэнт краіны, гэта не дыктатар, і ён не здолеў усталяваць, хаця і бачна намагаўся гэта зрабіць падчас фальсіфікацыі выбараў у парламент, персаналісцкую дыктатуру, і мы бачым, што кожны палітык, прэзідэнт у Кыргызстане, які намагаўся маніпуляваць з канстытуцыяй, з выбарамі, заўсёды потым апынаўся на вуліцы альбо ў эміграцыі, як Аскар Акаеў ці Бакіеў. Таму так ці інакш пачалося б следства у Кыргызстане, і, напэўна, Джээнбекова абвінавацілі ў тым, што ён нейкім чынам быў звязаны з тымі фальсіфікацыямі, якія адбыліся на прэзідэнцкіх выбарах, тым больш, што дзве партыі, якія набралі большасць, яны былі звязаныя наўпрост з прэзідэнтам. Таму я думаю, што ягоная адстаўка была звязана менавіта з тым, каб пазбегчы крымінальнага пераследу. У Беларусі зусім іншая сітуацыя, тут цалкам уся сістэма падпарадкаваная аднаму чалавеку, падпарадковваецца ягоным загадам, і ўся сістэма была за 26 год ачышчана ад тых людзей, якія б маглі супрацьстаяць яму знутры. Таму, канешне, ніколі дыктатара, Лукашенко, безумоўна, дыктатар, Джээнбеков усё ж такі кепскі, але дэмакратычны прэзідэнт, і ніколі ў гісторыі дыктатары не сыходзілі самі, іх толькі выносілі. Ну вось сапраўды ў Беларусі такая вельмі персаналісцкая сістэма ўлады. Таксама сёння вось расійская медыа openmedia.io заявіла, што вось спасылаючыся на свае крыніцы, маўляў, Лукашенко ці ад Лукашэнкі хтосьці званіў Святлане Ціханаўскай і прапаноўваў вызваленне ўсіх палітвязняў узамен за заклік, каб людзі сышлі з вуліцаў, каб спынілі пратэсты. Аднак прэс-сакратарка Святлана Ціханаўскай Ганна Красуліна гэта ўжо зняправдзіла, заявіла, што ніколі такога не было, а нават калі б і было, то сапраўды Святлана Ціханаўская не пагадзілася ніколі на вызваленне палітвязняў узамен на тое, што людзі перастануць супраціўляцца. Тым не менш, нягледзячы вось на інфармацыю, дэзінфармацыю, ўсё ж такі нейкія гандляванні, здаецца, назіраюцца. У суботу Лукашенко быў у СІЗА КДБ, то бок людзі на вуліцах прымушаюць Лукашенко ўсё ж такі неяк саступаць. Я не думаю, што гэта звязана з нейкім прымусам вуліцы, і не думаю, што вядзецца нейкі гандаль. Калі б гэта было б, напэўна, то мы былі б сведкамі ўжо распаду сістэмы. Як толькі б Лукашенко пачаў гандлявацца, ён бы паказаў слабасць, хаця шмат хто з беларускіх аналітыкаў кажуць, што менавіта візіт у СІЗА было праявай слабасці. Я думаю, што гэта
маніпуляцыі і намаганні маніпуляваць не толькі беларускай грамадзянскай думкай, але таксама і міжнароднай думкай, што нібы Лукашенко намагаецца вырашыць крызіс, а вось гэтыя кепскія апазіцыянеры, яны гэтага не хочуць сесці за стол перагавораў. Ёсць адзінкі, Юрый Воскресенскі як прыклад, якому нібы дэлегаваныя нейкія паўнамоцтвы, які павінен прыняць актыўны ўдзел у працэсе падрыхтоўкі да зменаў Канстытуцыі як прадстаўнік нейкай дэмакратычнай супольнасці. Безумоўна, нават паказваючы тое, што гэта Воскресенскі будзе прадстаўляць дэмакратычную супольнасць, гэта ўжо сведчыць пра ўзровень дыялогу, то бок прадстаўляць дэмакратычную супольнасць паставілі асобу, якая цалкам зламаная, цалкам пад кантролем і будзе выказваць толькі думкі, меркаванні менавіта тыя, якія закладзены адміністрацыі прэзідэнта ці КДБ. Што тычыцца такога умоўнага дыялогу пра ці размовы тэлефонныя, то тут, канешне, няма што нават абмяркоўваць. Сумняюся, што нехта б тэлефанаваў Ціхановскай, тым больш, што Лукашенко адназначна сказаў, што яна не выйграла выбары, што яна амаль што злачынца, бо яе імя ў спісе у міжнародным пошуку, прынамсі ў саюзнай дзяржаве. Таму якраз такі, калі б такая размова мела месца, то можна было б ужо ставіць кропку у існаванні гэтага рэжыму. А між тым, кропку ў існаванні рэжыму хоча паставіць сама Святлана Ціхановская, аб'явіла народны ультыматум. Застаецца 10 дзён да 25 кастрычніка. Умовы такія, што Лукашенко павінен сысці ў адстаўку, павінен спыніцца гвалт на вуліцах, і ўсе палітвязні павінны выйсці на волю, а іначай, пачынаючы з панядзелку 26 кастрычніка, Святлана Ціхановская заклікае ўсіх беларусаў выйсці на страйк, блакаваць дарогі, па сутнасці спыніць усю краіну. Спадар Павел, вы вось, калі глядзіце на такі заклік, што самае важнае, якія самыя важныя моманты вы тут бачыце? Самы важны момант, каб людзі выйшлі. Гэта ключовы момант, лёсавызначальны момант у гісторыі нашай краіны, хаця б калі б выйдзе каля мільёна чалавек. Менавіта працоўныя, калі стануць заводы, то гэта, безумоўна, прывядзе да калапсу палітычнай сістэмы. І гэта вельмі важна, каб забаставалі менавіта прадпрыемствы, установы дзяржаўныя, бо гэта паралізуе працу сістэмы як дзяржавы, і гэта пазбавіць і дапаможа пазбегнуць дзяржаве і грамадству крывавых падзеяў. Бо калі гэтага не адбудзецца, што мы будзем мець? Першае, гэта вельмі моцна падарве аўтарытэт Святланы Ціхановскай, бо гэта будзе азначаць, што яе ўплыў у дзяржаве не такі моцны, як бы выдавалася, што яе заклікі не падтрымлівае грамадства, і фактычна само грамадства, якое падтрымала яе падчас выбараў, разбурыць яе сімвалічны аўтарытэт і аўтарытэт яе як прэзідэнта-электа. Другі момант, калі такога сістэмнага страйку, забастоўкі не адбудзецца, гэта дасць абсалютна развяжаць рукі уладам для далейшых рэпрэсіяў, бо пакажа, што насамрэч грамадства не гатовае ніякім чынам, акрамя маршаў, фактычна, якія не прыводзяць да нейкіх сур'ёзных саступак з боку сістэмы, грамадства само па сабе гатовае жыць у тых умовах, якія існуюць зараз у дзяржаве, ва ўмовах рэпрэсіях і тэрору. Леці, можна сказаць, што менавіта цяпер усё залежыць менавіта ад рабочых і дзяржаўных прадпрыемстваў, што на іх асноўная, скажам так, надзея ў тым, каб паставіць кропку? Я думаю, што гэта залежыць не толькі ад працоўных, гэта залежыць ад студэнтаў, якіх таксама каля 100 000, а можа нават больш у Беларусі, калі яны не пойдуць на заняткі. Гэта залежыць ад выкладоўцаў, якія салідарызуюцца са студэнтамі і не будуць выкладаць. І калі дзесяткі беларускіх вузаў проста спыняць працу, гэта ж ужо будзе паказчыкам калапсу. Гэта залежыць ад таксама дзяржаўных устаноў, выканкамаў, аблвыканкамаў, калі мы кажам пра чыноўнікаў, але мы ведаем, што чыноўнікі гэта апошнія, хто будуць страйкаваць, хаця можна, канешне, рознага спадзявацца. Ну і, безумоўна, працоўныя гэта заўсёды, асабліва ў нашым грамадстве, дзе даволі яшчэ існуюць моцныя і шматлікія калектывы працоўныя, гэта паказчыкі. Менавіта страйкаў працоўных спужаўся Лукашенко, калі пачаў
з візітамі ездзіць і на Белаз, і на МАЗ, каб супакоіць людзей. І я хочу звярнуцца до людзей, што гэта адзіны момант, калі мы можам насамрэч змяніць сітуацыю і проста спыніць не толькі забойствы нашых грамадзянаў, але пайсці новай дарогай і пабудаваць новую краіну. Дзякую сардэчна за гэтую размову. Гаспадар Павел Усаў быў маім гаспадарства госцем. Палітолаг абмяркоўвалі у тым ліку народны ультыматум 25 кастрычніка, крайні тэрмін, да якога Лукашенко павінен сысці. Павінны быць выпушчаныя ўсе палітвязні, таксама спыніцца гвалт на беларускіх вуліцах. Іначай ёсць таксама заклік усім выйсці на страйк, заблакаваць дарогі, зрабіць так, каб краіна па сутнасці спынілася. Між тым, Міністэрства аховы здароўя спрабуе пераканаць беларусаў, што новая хваля COVID-19 звязаная з менавіта масавымі пратэстамі. Аднак лекары гэтаму супярэчаць і запісалі адмысловы зварот, які ўжо зараз гаспадарства вашай увазе. Я ж, Вітаў Ціўчык, з вами развітваюся. Пабачымся ў наступных эфірах. Мы возмущены очередной порцией лицемерия от Министерства здравоохранения. Чиновники пытаются воздействовать на мирно протестующих граждан, убеждая, что именно они являются причиной роста заболеваемости COVID-19. Случаев COVID-19 становится все больше. Гораздо больше, чем показывает официальная статистика. В том числе в небольших городах, а также в деревнях, где нет речи о больших скоплениях людей на протестах. Любому, знакомому с эпидемиологией и инфекционными заболеваниями, да и просто здравомыслящему человеку, абсолютно очевидна прямая связь роста заболеваемости с началом учебного года, особенно в условиях недостаточных противоэпидемических мер в учреждениях образования. Тем более возмущает лицемерие, когда, говоря о протестах как о причине роста заболеваемости, власти продолжают добровольно-принудительно свозить людей со всей страны для своих идеологических мероприятий. Для этого используются автобусы, эпидемиологически наиболее опасный транспорт. Людей на концерте рассаживают бок о бок, игнорируя все рекомендации о социальном дистанцировании. Это не говоря о футбольных матчах и параде победы во время эпидемии. Ложь и подтасовка стали неотъемлемым атрибутом уходящей власти, так же, как и запугивание и агрессивный прессинг. Сегодня все мы постоянно сталкиваемся с угрозами и репрессиями. Нам угрожают. Нам угрожают штрафами, арестами, уголовным преследованием. Нам угрожают увольнением, отчислением. Но самое низкое и подлое – нам угрожают возможностью изымать детей из семей. Но за 26 лет постоянных угроз у нас появился иммунитет к ним. Сами репрессии говорят о том, что сейчас боится народ. Боится, проводя подпольную инаугурацию. Боится, хватая людей на улицах и в их домах. Боится, набрасываясь на национальные символы. Боится, арестовывая журналистов, врачей, священников и спортсменов. Боится, гоняя людей на митинги и концерты, неудачно имитируя народную поддержку. Боится, придумывая нелепые теории заговоров. И этот страх – признак огонь. Дорогие сограждане, помните, нас большинство. Мы как никогда едины. Никто не вправе посягать на наши права и свободы, гарантированные Конституцией Республики Беларусь. Свободу выбора, свободу убеждений, свободу слова и свободу мирных собраний. Мы понимаем, что собираться вместе сейчас небезопасно не только из-за преступников и силовых структур. И нам важно защитить себя и окружающих от коронавируса. Поэтому, когда вы выходите отстаивать свои законные права, надевайте медицинскую маску. Она нужна не для того, чтобы скрывать лица, а для того, чтобы обезопасить окружающих. Пользуйтесь санитайзером для рук. Максимально возможно, соблюдайте социальную дистанцию. Мы убеждены, что власть, стреляющая в свой народ, опаснее эпидемии коронавируса. Мы едины. Свобода и справедливость победят.